Сёння ў Гомелі пачаў работу першы форум рэгіёнаў Беларусі і Украіны. У ім прымаюць удзел каля 700 прадстаўнікоў дзвюх краін. Краіну-суседку прадстаўляюць 17 рэгіёнаў. Сярод тэм, якія абмяркоўваюць бакі, супрацоўніцтва ў сферы гандлю, сельскай і лясной гаспадаркі, прамысловасці, навукі, адукацыі. Галоўнай падзеяй стане пленарнае пасяджэнне з удзелам лідараў дзвюх краін. Чакаецца, што Александр Лукашэнка і Пётр Парашэнка прыбудуць у Гомель заўтра. Але і сённяшні дзень даволі прадуктыўны. Важная задача форуму – дасягнуць канкрэтных пісьмовых дамоўленасцяў. Гомельская вобласць падпісала з украінскімі адміністрацыямі адразу два пагадненні аб супрацоўніцтве. Настасія Кучынская працягне. На першым форуме рэгіёнаў Беларусі і Украіны шмат тэм, але эканоміка галоўная. У залі палаца Румянцевых і Паскевішаў сабраліся прадстаўнікі тых беларускіх і украінскіх рэгіёнаў, якія маюць намер супрацоўнічаць бліжэй. Шмат размоў пра агульную гісторыю, традыцыі, культуру, але пры гэтым настроены даволі сур'ёзна. У кожнага ёсць канкрэтныя праекты, якія чакаюць рэалізацыі. Эканамічным сувязям Гомельшчыны з Украіны ўжо 25 гадоў. З 8 рэгіёнамі падпісаны дагаворы аб супрацоўніцтве. І вось зараз да іх далучаюцца яшчэ два – з Кіеўскай і Запарожскай абласцямі. Запарожская мае з Гомельскай вобласцю шмат агульнага. Гэта таксама аграрны рэгіён з моцным прамысловым патэнцыялам. У нас в Запарожскай області є дуже великі предложення по машиностроєнню, по металопродукції, по сільхозпродукції, готовим ізделям. Ждем предложений, например, по той же переработке сельхозпродукции. Вот это на этих взаимоотношениях, думаю, будем строить на этих площадках и дальнейшее сотрудничество. За три последние года мы имеем товарооборот между Гомельской областью и Украиной 1,5 миллиарда долларов, то за последние и каждый год мы добавляем 25%. Поэтому я думаю, что мы сегодня расширили круг тех участников, которые позволят нам более хорошими шагами или темпами развивать это направление, увеличить свой товарооборот. Першы маштабны беларуска-украінскі форум не выпадкова праходзіць як форум рэгіёнаў. Галоўны акцэнт зроблены на пытаннях развіцця супрацоўніцтва дзвюх краін праз прамыя кантакты на ўзроўні канкрэтных тэрыторый. Дзяржаўная палітыка задае вектар развіцця, а ўжо рэгіёны вырашаюць, што па гэтым вектары адправіць, а што атрымаць. Настасія Кучынская, Яўген Макеенка, тэлерадыёкампанія Гомель.